А ці ведалі вы, што звычайная печка, якую мы зараз можам бачыць на вёсках, на лецішчах, з плітой для гатавання, з духоўкай і складаным дымаходам, гэта шведская печка. Шмат рознага мы чулі з дзяцінства пра рускую печку. Нібы рамантызм сівой даўніны, казкі і ўсё такое. Але ёсць шмат нюансаў, пра іх мы цяпер і пагаворым. Вітаначкі на канале Гродна 1127. Мяне завуць Васіль Калач, і ў гэтым відэа мы пагаворым пра такую звычайную, на першы погляд, рэч, як печка, і як яна звязана з нашымі паўночнымі суседзямі. Ёсць печкі так званыя рускія, галандскія і шведскія. І ў іх розныя прынцыпы, розныя канструкцыі і розныя прызначэнні. Шмат стагоддзяў палацы, замкі і гасподы атопліваліся камінамі. Вельмі неэфектыўная штука. Цяпло толькі блізка ад агню. Комін, па якому сыходзіць дым, не складаны. Цяпло не перадаецца актыўна ў іншыя памяшканні. Паралельна існавалі печкі, якія сваім прынцыпам дзеяння амаль не адрозніваліся ад каміна. Толькі што былі для убогай беднаты. Адна камора, дзе ты і паліш, і гатуеш. Комін просты, цяпло амаль 90%. Простой комін з дымам улятае ў нябёсы. На такой печы толькі што ляжанку для старога дзеда можна зрабіць. Але канструкцыя танная. Мастацтва печніка не вымагае, таму ад сярэднявечча гэта самая распаўсюджаная сістэма абагрэва ў Еўропе, у дамах бедных сялян, а нават і мяшчан. І вось гэтую сістэму рускія прысвоілі. Чаму? Бо яна ў іх была паўсюль, а ў вёсках яшчэ да сярэдзіны 20-го стагоддзя. Руская печка. Яна самая. Галандская сістэма, яна з'явілася праз урбанізацыю для абагрэва гарадскіх будынкаў у не самым жорсткім клімаце, больш каб ратаваць ад вільгаці, чым ад лютых маразоў. У яе няма зусім пліты для гатавання ежы. Бо кухня асобна няма чаго і выдумляць, але гэта ўжо складаная інжынерная канструкцыя. Дым праходзіць праз цэлы лабірынт цеплаводаў і камер. І таму адна печ, размешчаная ў цэнтры дома, магла абагрэць амаль увесь будынак. Гэта ўжо ўплыў новага часу, эпохі барока. Галандскія печы багата здобіліся і пачалі з'яўляцца ў палацах магнатаў ВКЛ і сядзібах заможнай шляхты. А што ў нас там са шведскай печкай? А вось вельмі цікава. Знешне такі форм-фактар вядомы ў нашым рэгіёне, гэта цэнтральная, ўсходняя і паўночная Еўропа, амаль ад 13-14 стагоддзяў. Гэта сумяшчэнне печкі, варачнай пліты і духоўкі. Але сама канструкцыя даволі дарагая і вымагае, каб будаваў яе дасведчаны майстар. Таму была толькі ў багатых сялянаў і на шляхецкіх кухнях. А ўсё ж, тая старая печка была не вельмі яшчэ эфектыўнай. Многа жерла дрэва, а да 70% цяпла сыходзіла з дыма. Ускладняцца ад агульнаеўрапейскай печкі да вызначэння шведская сістэма абагрэву пачала паралельна з так званай галандскай. Першае ўдасканаленне гэта кафля. Пустацелая ўнутры, цвёрдая і гладкая звонку. Лічыцца, што менавіта шведы распаўсюдзілі кафлю на печы ажно ад 13 стагоддзя праз гандаль Ганзейскага саюзу. А пазней пачалі ўскладняцца і дымаходы, каб больш цяпла заставалася ў памяшканні, а не вылятала з дымам кудысьці ў нябёсы. Швецыя не самы лагодны край у пляне надвор'я і тэмператур. То не дзіва. А дадамо яшчэ ваяўнічасць шведскіх манархаў 17-18 стагоддзяў. Рэсурс дрэва ішоў на вайсковыя патрэбы. Ды шведы даволі эканомная нацыя. Усё гэта прывяло да таго, што ў пераломе 18 стагоддзя шведскі Рістаг, тагачасны парламент, пастанавіў даручыць архітэктару Карлу Йохану Кронштэду распрацаваць максімальна эфектыўную і ашчадную сістэму ацяплення для хатніх гаспадарак. Менавіта так, для людзей, грамадзянаў Швецыі, а не толькі для эліты. Пашана. Увосень таго ж года архітэктар прадставіў свае прапановы ў дакуменце «Апісанне новай прылады энергазберагальных печаў». У дакуменце былі апісаны розныя кшталты топак, якія маглі больш эфектыўна захоўваць цяпло ад агню пры дапамозе звілістых комінаў, заслонак і люкаў. Архітэктар Эрік Палмстэд
удзельнічаў у распрацоўцы кафлі для печаў з мэтай паляпшэння іх энергаёмістасці і эстэтыкі. Ад таго моманту шведская печка пайшла па Еўропе. У Швецыі пачалі адкрываць мануфактуры, а пазней ужо ў 19 стагоддзі цэлыя заводы па вытворчасці печак, камплектаў для зборкі з дакументацыяй і інструкцыямі. Часам не нагадвае вам Ікею? Мне то нагадвае. Шведская печка па сваёй сістэме цеплавых камер, люкаў, цеплаводаў ужо ў 18 стагоддзі была больш пакручастая і складаная за ўсе вядомыя раней, нават за славутую галандскую. І, дарэчы, яна была яшчэ і самая ашчадная ў спажыванні дроваў, самая энергаэфектыўная. Не дзіва, што яна ўвайшла ў большасць сярэднезаможных і заможных гаспадарак, а нашыя майстры-печнікі стараліся пераняць як мага больш і зразумець сістэму, бо працуе. Такім чынам, ужо на пачатак 20-го стагоддзя менавіта печка шведскай сістэмы панавала ўсюды, дзе трэба было і гатаваць, і грэць хату. І, канешне, калі гаспадар мог сабе гэта дазволіць. Але тых, хто мог, таксама было немала. А дадамо яшчэ, што печнік, які разумее складаную сістэму і можа прыстойна скласці тую універсальную печ, заўсёды быў пры заробку. Канешне, калі жыццёвая прастора хат, дабрабыт і патрэбы раслі, адной печкі было мала. Таму, безумоўна, у вялікім будынку на некалькі пакояў магло быць і 2-3 печкі. Як правіла, шведская на кухні і, на дадатак, у іншай частцы дома галандская. Я сам такое неаднакроць бачыў і паліў у такіх печках. Трэба адзначыць, сёння шведская і галандскія печы розняцца больш прызначэннем, чымся складанасцю. Прагрэс і ашчаднасць раўнаюць, даводзяць да максімальнага эфекту. Шведская печ – гатоўка і абагрэў. Галандская – абагрэў выключна. А так званая руская – ёй месца ў музеі. Хаця па-за Масквой, Пецярбургам і самымі прадвінутымі гарадамі еўрапейскай часткі Расіі шведскія печкі не ведалі аж да сканчэння Другой сусветнай вайны, пакуль не пачалі прыходзіць эшэлоны з нарабаваным дабром, трафеямі, у тым ліку і печным абсталяваннем. Карысталіся там рускай печкай, таннай, без кафлі, без пліты, без духоўкі. Такі вось цывілізацыйны ўплыў поўначы і цывілізацыйны разрыў з усходам ад нас. Сябры, мне асабіста вельмі падабаецца гэтая гісторыя пра печку, пра ашчаднасць і эфектыўнасць, пра распаўсюд прагрэсіўных ідэй нават у побыт. І, канешне, пра дбанне шведскага рыстага парламента, пра дабрабыт людзей. Хачу, каб і ў нас так было, хаця б на ўзроўні Швецыі канца 18 стагоддзя. А на сёння развітваемся. Не забудзьцеся падпісацца на наш канал, паставіць падабайку і напісаць пашыраны каментар. Пад гэтым відэа, сябры, пішыце пра печкі. Нават у сучаснасці гэты досвед вельмі карысны. Да сустрэчы!